Літургічнае жыццё ўсходніх каталіцкіх цэркваў візантыйскай традыцыі. Боская літургія ў сутачным коле, тыдневае кола. Сябры, гэта 8-е відэа з плейлісту, які прысвечаны літургічнаму жыццю. І калі вы тут упершыню, то я раю вам пачаць з першай катэхезы. Спасылка на яе з'явіцца недзе вось тут. А ў гэтым відэа мы адкажам на наступныя пытанні. Якое месца займае боская літургія Еўхарыстыя ў сутачным коле? Што такое тыдневае кола і чым яно адметнае? Месца боскай літургіі ў сутачным коле. Звычайна боская літургія служыцца пасля 6-й кананічнай гадзіны, аднак на практыцы час можа мяняцца ў залежнасці ад літургічнага перыяду. Айцец Барыс Бабрынскі разважае пра гэтае пытанне ў сваёй кнізе «Літургічнае жыццё». Ды прыходзіць да цалкам слушнай высновы, што еўхарыстычная літургія, з'яўляючыся цэнтрам літургічнага дня, не мае ў ім уласнага сталага месца, бо не належыць да часу. Яна ёсць уварваннем вечнасці ў час. Гэта характэрная рыса літургіі, выхад па-за час, робіць магчымым уключаць літургію ў розныя моманты сутачнага кола. Канец цытаты. Дзве традыцыі. Калі мова ідзе пра еўхарыстычную літургію, то трэба зазначыць, што існуюць дзве асобныя традыцыі яе служэння. Першая традыцыя, якая распаўсюдзілася больш на захадзе і мае свае карані ў 3-4 стагоддзях, гэта традыцыя штодзённай еўхарыстыі. Другая традыцыя, якая распаўсюдзілася больш на ўсходзе, гэта традыцыя еўхарыстычнай літургіі па нядзелях. Ну і адразу хачу зазначыць, што хоць усходняя традыцыя робіць акцэнт на нядзельнай еўхарыстыі, то гэта зусім не значыць, што яна выключае еўхарыстыю ў буднія дні. Зважаючы на той факт, што боская літургія не належыць да сутачнага кола, даследчыкі-літургісты звычайна разглядаюць яе асобна. І ў рамках гэтага курсу мы таксама не будзем спыняцца на ёй падрабязна. І сапраўды, боская літургія патрабуе сваёй асобнай серыі урокаў. Тыдневае кола. Чарговым літургічным колам, да якога мы прыгледзімся, будзе тыдневае кола. Нагадаю, што тыдневае кола змяшчае ў сабе літургічныя тэксты 8 асобных тыдняў. Тэксты кожнага тыдня спяваюцца на сваю ўласную мелодыю, тон, а па-царкоўна-славянску глас. Адпаведна, такіх тоноў 8. Адсюль і паходзіць назва кнігі, якая утрымлівае гэтыя літургічныя тэксты. Актоіх, васьмігласнік. Агулам тэксты актоіха разлічаны на 56 дзён богаслужэння на працягу 7 дзён тыдня. Спяванне актоіха распачынаецца пасля пяцідзясятніцы, а сканчваецца пачаткам Вялікага посту. На працягу 8 тыдняў прачытваюцца усе ягоныя тэксты. Літургічны год можа змяшчаць 6 такіх цыклаў па 8 тыдняў. Іншымі словамі, актоіх можа спявацца 48 тыдняў. Але, як я ўжо азначыў, ад пачатку і на працягу пасхальнага кола, якое складаецца з перыяду Вялікага посту і перыяду ад Пасхі да Пяцідзясятніцы, актоіх не спяваецца. Замест яго ў богаслужэнне ўваходзяць па чарзе постная, а потым кветачная трыёдзі. Відавочна, што паняцце тыдневае кола наўпрост звязана з тыднем, так як мы яго сёння разумеем, а асабліва з нядзеляй. Нядзеля – першы і 8-й дзень тыдня. У адрозненні ад юдаізма, дзе тыдзень сканчваецца шабатам, у хрысціянстве мы святкуем нядзелю, як дзень, у якім мы пакланяемся у васкросламу Господа нашаму Ісусу Хрысту. Отец Барыс Бабрынскі гаворыць у сваёй кнізе, што нядзеля з'яўляецца
персаніфікацыі яго воскресення і стану воскресення у Божым валадарстве. Конец цитаты. Нядзелю айцы царквы называюць першым і адначасова 8-м днём тыдня. Яна такім чынам ёсць яе пачаткам і канцом. Гэта вельмі сімвалічна. 8-й дзень бурыць і перакрочвае тыдневы цыкл, аб'яўляе нам сябе як дзень па-за лікам. А лічба 8 у новым запавеце указвае на другое прыйсце Ісуса Хрыста. Таксама свята Пятидесятніцы утрымлівае гэту лічбу, бо святкуецца яна праз 7 тыдняў і 1 дзень пасля воскресення. Падсумоўваючы сэнс нядзелі, належыць паўтарыць, што яна ёсць малой пасхай, своеасаблівай іконай, у цэнтры якой знаходзіцца о воскресенні Хрыста. Іншыя дні тыдня. Усходняя еўхарыстычная літургія надала тэалагічна-літургічны сэнс таксама і ўсім іншым дням тыдня. У суботу, па аналогіі да Вялікай суботы, у візантыйскай традыцыі узгадваюцца усе святыя і памерлыя. У сераду і пятніцу узгадваецца Хрыстовы крыж і Маці Божая пад крыжом. Чацвер, па аналогіі да Вялікага чацвярга, прысвечаны апосталам і святому Мікалаю Мірлікійскаму. У панядзелак узгадваюцца анёлы, а ў аўторак святы Ян Хрысціцель. Вельмі цікава, што ў адрозненні ад іншых літургічных колаў тыдневае кола не з'яўляецца натуральным. Гэта значыць, што тыдню не адпавядае нейкі натуральны цыкл у прыродзе. Тыдневае кола з'яўляецца цыклам тыпова рэлігійным, бо ў яго аснове знаходзіцца першапачаткова дзень адпачынку, шабат, а потым дзень Воскресення Господа Ісуса Хрыста. Дзень святкавання шабату быў дадзены ў біблейскіх запаведзях самім Богам, таму можна сказаць, што тыдневае кола мае ў сабе боскую аснову. Вядома, што ў гісторыі былі спробы змяніць такі боскі парадак, замяніць яго на чалавечы. І тыповым прыкладам можа быць дэкада, вынік французскай рэвалюцыі 1789 года. Аднак, відавочна, і ў самім арганізме чалавека ёсць унутраная неабходнасць захоўваць Божыя запаведзі, а таму тыдневы цыкл перажыў бязбожны каляндар французскай рэвалюцыі. А цяпер, дружа, калі хочаш праверыць, ці ўсё добра запомніў, можаш адказаць на наступныя пытанні. Ці боская літургія належыць да сутачнага кола? Што такое 8-й дзень тыдня? Назаві тэалагічна-літургічны сэнс кожнага тыдня. Чаму тыдневае кола з'яўляецца тыпова рэлігійным цыклам?